Цяжарную мінчанку затрымалі проста на мяжы пры вяртанні з Літвы. Сілавікі лічаць, што ў жніўні 2020 года яна зняважыла міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова. Што цяпер з 31гадовую жанчынай, якая вярталася ў Беларусь, каб нарадзіць, невядома. Вітаю, спадарства, гэта першы выпуск студыі Белсат пасля працяглага перапынку. Цягам найбліжэйшай гадзіны з вамі Віталь Бавін. І сёння ў нас наступныя тэмы. Самаізаляцыя ў коле ворагаў, арыентацыя на СССР, электаральны суверэнітэт. Пра што распавялі ў сваіх перадвыбарчых праграмах гэтак званыя кандыдаты на прэзідэнцтва. Это не спойлеры, это агитаторы. То есть их задача как можно больше людей привлечь на сторону Лукашенко. Не на себя, ни в коем случае. Сакрэтныя дакументы ад Белполу, якія парушэнні знайшоў камітэт дзяржкантролю ў выкананні праграмы для ліквідацыі наступстваў чарнобыльскай катастрофы. Бессістэмнае хаатычнае выкарыстанне ўгнаенняў, ось як адзін год больш, іншы год менш, яно змяняе петралагічныя характарыстыкі глебу і павялічвае мабільнасць радыенуклідаў. Петышынс BY прызналі экстрэмістамі, стваральнікі абяцаюць, платформа зможа працаваць далей. Сайт працягне сваю працу, але трохі ў іншым фармаце. Ось мы не будзем збіраць персанальныя даныя людзей. Напярэдадні гэтак званых выбараў мы папрасілі ініцыятыву Белпол зазірнуць у мінулыя асобаў, якіх рэжым выставіў за спойлераў Лукашэнкі. Калі паглядзець на іхную прафесійную і грамадскую дзейнасць, інфармацыі недастаткова, як для людзей, што прэтэндуюць на найвышэйшую пасаду ў краіне. Але ўсё ідзе згодна з планам, яўка будзе высокая, заявіў кіраўнік Цэнтральнай выбарчай камісіі Ігар Карпенка і публічна знішчыў прынесеную на канферэнцыю ўлётку супраць усіх. Нягледзячы на сілавы ціск, такія ўлёткі трапляюць у паштовыя скрыні беларусаў. Больш пра лукашэнкаўскія выбары Юлія Цяльпук. Яшчэ выступаў кандыдатаў не пабачылі, а ўжо супраць усіх. Наракаў Лукашенка на стаўленне да ягоных выбараў сярод многіх беларусаў, што жывуць у замежжы. Ну бо праграмы на вынікі не ўплываюць. Але каб не было, слухаем і глядзім. Тэксты гэтых кандыдатаў, што пачалі трансляваць на дзяржаўных радыё-1 і ТБ Беларусь-1. Безумоўна, не ў жывым эфіры, а ў запісе, каб чаго лішняга не прагучала. Распачала самапрэзентацыю прадпрымальніца, экс-дэпутатка палаты прадстаўнікоў і колішняя сябра аб'яднанай грамадзянскай партыі Ганна Канапацкая. Адзін шлях – гэта шлях да далейшай дэпапуляцыі, да змяншэння колькасці насельніцтва, дэградацыі працоўных і вытворчых рэсурсаў, самаізаляцыі ў коле ворагаў. Гэта шлях, на які нас спрабуюць накіраваць знешнія сілы. Другі шлях – гэта шлях адзінства і згоды. За ёю узяўся чытаць тэкст суфлёра кіраўнік Кампартыі Беларусі Сергей Саранкоў. На выбары, як кажа, ідзе не супраць, а разам з Лукашэнкам. Таму ягоны зварот да таварышаў беларусаў быў адпаведны. Под мудрым руководством нашего народного президента наша страна добилась не просто международного признания, а безусловного авторитета среди по-настоящему независимых государств. Для многих в мире мы, как ранее Великий Советский Союз, ориентир прогресса, борьбы за справедливый миропорядок против империализма, колониализма и фашизма. Тэкст лідара рэспубліканскай партыі працы і справядлівасці пачаўся з сацыяльнай дапамогі насельніцтву, а скончыўся патрэбаю ва ўзмацненні дзейнага рэжыму. Расширить возможности территориальной обороны, повышая качество военной подготовки резервистов и населения. Укреплять кадровый потенциал вооруженных сил, правоохранительных органов, силовых структур, улучшать условия службы. Обеспечить кибербезопасность, обеспечить электоральный суверенитет. І чацвёрты, што таксама як Ганна Канапацкая вылучаецца не ўпершыню, часты госць прапагандыста ў старшыня ліберальна-дэмакратычнай партыі Олег Гайдукевич. Санкции введены за суверенитет, за то, что мы отказались изменить свой геополитический выбор, за то, что не отказались от союза с Россией и проводим суверенную независимую политику. И то, что мы не продали свою землю, не отдали свои предприятия и хотим сами, в конце концов, решать свою судьбу.
Калі раней кандыдаты вылучаліся з уласнага жадання, а ўжо рэжым вырашаў, каго з іх пакінуць, а каго выкінуць з выбарчай гонкі, то сёлета кандыдаты прызначаныя, а іхныя ролі прадуманыя, перакананы блогер Артём Шапараў. Мы наблюдаем что-то новое и сюрреалистичное, когда не оппонентов поставили, а по сути своих агитаторов за Лукашенко. Это не спойлеры, это агитаторы. То есть их задача как можно больше людей привлечь на сторону Лукашенко. Не на себя, ни в коем случае. Лукашенку не цікава удзельнічаць у такой кампаніі. Ну что тут агитировать за президента? Его видят каждый день даже в утюге. Але цікава перамагаць і заставацца. Надо продолжать ту политику, которую мы начали. Так званыя альтэрнатыўныя не пакрыўдзяцца і не ўчыняць пратэстаў, калі атрымаюць ад цэнтра выбаркаму 10% на чацвярых. Намякае нам на гэта прысутнасць у бюлетэні Ганны Канапацкай, якая некалі была ў апазіцыі, а цяпер мае вобраз правільнай апаненткі Лукашэнкі. Ее туда поставили только для того, чтобы обозначить, так сказать, после 2020 года, на какой она стороне. Так скажем, поставить жирную точку, чтобы не было хода назад. Лукашенко любит своих оппонентов, своих, точнее, соратников выпачкивать в преступлениях, и чтобы не возникало вопросов Конопатской, на чьей она стороне, в этот раз ее отправили в электоральную кампанию отстаивать интересы Лукашенко. Пра таварыша Саранкова шмат хто упершыню пачуў, дзякуючы ягонаму намеру ісці на выбары. Актыўнай партыю не назавеш, хоць фармальна яна налічвае 670 чальцоў. У сацыяльных сетках, напрыклад, Інстаграме, КПБ з'явілася ў сярэдзіне ліпеня 24-го. Партыйная дысцыпліна прысутнічае, падабаек пад кожным з апошніх допісаў роўна 42 ад тых самых асобаў. Мы любим Родину и работаем на результат. Рэспубліканская партыя працы і справядлівасці Александра Хіжняка да ягонага абрання 2 гады не мела кіраўніка і не папулярызуецца ў сеціве, што ў наш час бадай абавязкова. Мы не стремимся к популизму. Для нас главное качество, а не количество. Звестак пра колькасць партыя не аднаўляе ўжо 12 гадоў. Канал у Тэлеграме завялі ў 2022 годзе, і ён пуставаў 2 гады. Ажывіўся 8 кастрычніка, бадай на пачатку электаральнай кампаніі. У харызматычнага Олега Гайдукевіча жыццё актыўнае і на экране, і ў соцсетках, а вось рэальная партыйная праца не знаходзіць водгуку ў беларусаў. Пуста на гарадскіх пікетах, а ў тэлеграм-канале ЛДПБ пад публікацыямі падабаек у сярэднім 0. Все за все хорошее выступают, но надо нести ответственность. Поэтому помимо законодательной работы в местных органах законодательной власти, надо поручить каждой партии конкретный участок работы. Министерство, ведомство, может быть, возглавить район. Ганна Канапацкая на прэзідэнцкай пасадзе вяртала б у Беларусь суайчыннікаў, якія з'ехалі, не дапусціла б некантраляванай ілюстрацыі і ўсяляк перагортвала б старонку. Канапацкая, раз уж яна вайшла ў гэты сцэнарый, яна, я думаю, можа паспрабаваць выкарыстаць па максімуму, паколькі, і распісана пэўна роль, але там кожнае канкрэтнае, што гаварыць і як рабіць, ёй не распісваюць. Сказано, в якіх рамках трымацца, а в гэтых рамках яна можа праяўляць сваю фантазію. Я думаю, она і будзе праяўляць, она это умее. Арыгінальныя фоткі, арыгінальныя заявы, это то, што, я думаю, можна ад яе чакаць. Колькі адсоткаў рэальна Канапацкая набярэ гэтым разам, не даведаемся. Як і праўдзівай яўкі выбарнікаў. Старшыня ЦВК ў пятніцу так і сказаў. Мы вскоре выйдем на финишную прямую, нашим гражданам придется голосовать. А камісіям давядзецца падлічваць і фальсіфікаваць. Таму да Ігара Карпенкі, як некалі да Лідзіі Ярмошнай, будуць прылятаць ужо верныя Лукашэнку пратаколы, з якіх застанецца вывесці сярэдні арыфметычны лік. Юлія Цяльпук, Белсат. 20 месяцаў поўнай изоляцыі скончыліся. Былы палітвязень Роман Пратасевіч паказаў знятыя ў калоніі відэа і фота цяперашняга палітвязня Віктара Бабарыкі. У 38-секундным роліку схуднелы Бабарыка перадае прывітанне сваёй унучцы і віншуе родных са святамі. Як было арганізаванае гэтае спатканне, якія мэты мела акцыя, Пратасевіч адмовіўся тлумачыць. Пра гэта, маўляў, прасіў сам Віктар Бабарыка. У сераду ў тэлеграм-канале Романа Пратасевіча з'явілася відэа і фота палітвязня Віктара Бабарыкі. Як заявіў сам прарэжымны блогер, ён сустрэўся са зняволеным, каб перадаць таму лісты ягоных родных і даць магчымасць напісаць ім. Могу сказать, что Виктор Дмитриевич выглядит хорошо.
Мы достаточно много пообщались, пошутили, где-то даже посмеялись. Ні родныя, ні адвакаты не мелі сувязі з Віктарам Бабарыкам з красавіка 2023 года. Тады праваабаронцам стала вядома пра тэрміновую шпіталізацыю палітвязня. Улады сітуацыю не пракаментавалі. Цяпер упершыню за амаль 2 гады Бабарыка змог звязацца з сям'ёю завочна. Надеюсь, что все праздники, которые будут, в том числе и день рождения отца Мэтта, вы встретите дружно и передадите от меня всем мои замечательные поздравления и приветы. Я вас всех очень люблю. У лістападзе гэтаксама ў тэлеграм-канале Пратасевіча з'явілася фота кіраўніцы перадвыбарчага штабу Віктара Бабарыкі Марыі Калеснікавай. Тады палітзняволеная, пра якую таксама не было інфармацыі больш як год, сустрэлася ў калоніі са сваім бацькам. Гвалтоўная ізаляцыя іншых медыйных палітычных зняволеных працягваецца. Амаль 2 гады няма ніякай інфармацыі пра Міколу Статкевіча, Ігара Лосіка, Сергея Ціханаўскага, Максіма Знака. Таксама на гэтым тыдні іншы прапагандыст Юрый Васкрасенскі агучыў частковыя звесткі пра 5 памілаваных яшчэ ў канцы мінулага года жанчын. Гэтак на волю выйшлі зняволеныя сумлення Бакуновіч, Волкава, Наталья Крук, Інна Пальцева ды Ірэна Клявец. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з нашымі гостьмі, якія ўжо з'явіліся ў студыі. Гэта Александр Лойка, сузаснавальнік асацыі родных і былых палітвязняў Free Belarus Prisoners. Вітаю, спадарства, вас. Добрый вечар. А таксама Олег Кулеша, прадстаўнік беларускай асацыі палітвязняў даволі. Спадар Олег, таксама вас вітаю. Вітаю. Літаральна перад нашай размовай, спадар Александра, вы сказалі, што вам вядомы некаторыя абставіны, як арганізавалася гэтая сустрэча Пратасевіча і Бабарыкі. Што вам вядома? Ну, не тое, што пра Бабарыку вядома, якія былі абставіны, але вядома, што зараз тых палітзняволеных вядомых, якія знаходзяцца ў рэжыме экскамунікада, заклікаюць міжнародныя, так скажем, партнёры, дыпламаты, палітыкі, каб улады Беларусі паказалі гэтых людзей, што яны жывыя, бо пра іх нічога не вядома, што яны ў нармалёвым стане, што яны не хворыя. Зрэшты, яны казалі пра гэта галосна, не толькі па нейкім каналам, так разумею. Ну, гэта і супадае, насамрэч, з тым, як ёсць на самой справе. Вось, гэта тое, што з гэтымі людзьмі, у прынцыпе, больш ці менш все нармалёва, па-першае, ну і па-другое, гэта, канешне, яшчэ адна прапанова пачаць размаўляць з Беларусю. Спадар Олег, на ваш погляд, ці пакажуць такім чынам у бліжэйшым часе Сергея Ціханаўскага, Ігара Лосіка, Максіма Знака, Міколу Статкевіча? Я лічу, што акрамя Ціханаўскага ўсіх астатніх могуць паказаць таксама. А чаму Ціханаўскага не пакажеце? Ну, таму што ён асабісты свой прыватны вораг, і тут стаіць кропка. Лукашенко ніколі не даст такой магчымасці, каб хтосьці даведаўся. Для яго будуць асаблівыя катаванні. Спадар Александр, так правильно разумею, што ў хуткім часе могуць пачацца перамовы аб вызваленні менавіта тых палітвязняў, якіх паказалі ўжо, гэта Марыя Калеснікава, Віктар Бабарыка. Гэта, канечне, магчыма, і гэтага беларускі бок дамагаецца. Гэта, па-першае, па-другое, ўсё ж такі, вось вы паказалі, што людзей, якія знаходзяцца ў рэжыме экскамунікада, насамрэч, не ўсе з тых людзей, якія вы зараз паказалі, знаходзяцца ў рэжыме экскамунікада. Некаторых з гэтага рэжыму, так скажем, вывелі, але родныя не хочуць, каб пра гэта ведала супольнасць грамадства. Спадар Олег, як вы бачыце магчымыя перамовы аб вызваленні гэтых палітвязняў? Я не бачу ніякіх перамоў аб вызваленні палітвязняў, таму што іх не будзе. І калі вы звярнулі ўвагу, то нам паказалі праз Пратасевіча. Гэта зроблена наўмысна дзеля таго, каб мы выкарыстоўваць дэмакратычную супольнасць, якая знаходзіцца тут, на захадзе, на мэты, на карысць рэжыма Лукашэнкі, на тое, каб мы на іх папрацавалі. Мы пачнем гучна прамаўляць гэта, мы пачнем паказваць і самастойна, і выведзем врэшце рэшт на тое, што рэжым чарговы раз будзе мець перамогу. Александр, няма ніякага даверу да Романа Пратасевіча ў гэтай сітуацыі? Ну, Роман Пратасевич, ён выступае наўпрост так, калі так можна выразіцца, сказаць, што гэта некая такая пракладка, скажем так. Вось, ён
выконвае патрабаванні, там, не ведаю, можа КДБ, можа іншых нейкіх структур. А як вы бачыце гэты працэс перамоў? Захад відавочна пакуль не гатовы размаўляць з Александром Лукашэнкам, пакуль не будуць вырашаныя патрабаванні той жа Польшы, да прыкладу, вызваленне Анджэя Пачобута, сканчэння мігранцкага крызісу на мяжы Беларусі і Еўрапейскага звязу. Відавочна, што Александр Лукашенко пакуль не гатовы вось хаця б на гэтыя два крокі. Ну, чаму вы лічыце, што ён не гатовы? Ён не так даўно пагражаў новай мігранцкай хваляй палякам, літоўцам. Гэта ён, скажем так, абвастрае сітуацыю для таго, каб падштурхнуць там кіраўніцтва суседніх краінаў, каб гэтая размова пачалася. Ну, все ж хочуць размаўляць пазіцыі сілы. Вось, ніхто не думае пра тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў зняволенні. Все думаюць там пра свае нейкія амбіцыі, пра свае інтарэсы, і гэта зразумела, і гэта нармалёва. Але ж яшчэ раз скажу, што не трэба тады казаць, што мы там еўрапейскае грамадства, еўрапейская супольнасць, еўрапейскія палітыкі будзем рабіць все тое, каб вызваляць беларускіх палітвязней. Ну, канкрэтна, на што яны гатовы пайсці, каб іх вызваліць? Па-першае, іх больш цікавіць гэта вайна ва ўкраіне, удзел Беларусі ў гэтай вайне, па-першае. Па-другое, гэта мігранцкі крызіс. Значыць, Захад не гатовы да гэтага? Ён не хоча. А гатоў Лукашенко, спадар Олег? Вы бачыце патрэбу у рэжыму у Менску, каб вызваляць гэтых палітычных зняволеных? Каб вызваляць, я асаблівай патрэбнасці, ну, на мой погляд, на чалавечы погляд, я не бачу з рэжыма, ад рэжыма Лукашэнкі ввогуле займацца гэтай справай, але рэжыму Лукашэнкі вельмі патрэбна сесці за стол перамоваў. Таму што ў іх насамрэч на сягонняшні дзень вельмі непрыемнае становішча і мажліва дзесьці з плёнам працы тут, мажліва міжнародная супольнасць, мажліва дзеянні Рэспублікі Рэчы Паспалітай прыводзяць да таго, што ён прымушаны сядаць альбо прымушаны звяртаць на гэта увагу, но за стол перамоваў ён не сядзе ніколі. Спадар Александр, вы ў інтэрв'ю парталу «Зеркало» заявлялі пра тое, што ў прынцыпе гэта Захад не гатовы да такіх перамоваў і што беларускі бок нібыта да яго адкрыты. Праўда, што трэба зняць ці змякчыць нейкія санкцыі. Напрыклад, калі зняць санкцыі з Белавіі, то тады магчымае вызваленне 500, прынамсі, палітычных вязняў. Ці вы таксама і да сёння трымаецеся гэтай думкі? Так. Я трымаюся гэтай думкі. Ну, вядома, што за зняццё нават не санкцыі, нейкіх там абмежаванняў. Вы ж ведаеце, што не на ўсё введзены санкцыі. І гэтыя санкцыі, напрыклад, калі адбываўся чыгуначны рух паміж там Еўразвязам і Беларусю, ён прыпыніўся толькі калі пачаўся ковід. І ніякія санкцыі на Але пазнейшыя санкцыі, спадар Александр, уводзіліся не за палітычныя, не свабоду ў Беларусі, а, канешне ж, за іншыя рэчы, правда? То тады як Еўропа, як заходнія краіны мусяць аслабляць гэтыя санкцыі, калі яны ўводзіліся ўвогуле па іншым прычынам? Так пра гэта і рэч. Пра гэта і гаворка ідзе, але ж можна было б напрыклад, аслабіць тыя санкцыі, якія вводзіліся за палізняволеных, прынамсі. Не так іх і шмат, спадар Олег. З таго, што я ведаю, вы не так даўно ў інтэрв'ю праграме Zoom казалі пра тое, што пакуль не ўведзеныя санкцыі за прымусовую працу палітычных зняволеных на ваенна-прамысловыя комплексы Расіі. Па-першае, у нас ввогуле няма ніводных санкцый, якія маглі б датычыцца да палітвязняў. З-за гэтага ў нас не введзены пакуль ніводныя санкцыі. Асабістыя санкцыі супраць суддзяў, пракурораў, ну, асабістыя санкцыі, так. Ну, добре. Санкцыі введзены супраць узначальвача калоніі нумар 2 горада Бабруйска. Што гэта дае? Гэта нічога не дае. Ён ніколі тут не быў і не будзе. З іншага боку, спадар Александр, гучала таксама думка пра тое, што заходнія краіны маглі б адправіць у Беларусь некаторых заходніх дыпламатаў, і гэта, маўляў бы, паспрыяла паляпшэнню сітуацыі з палітычнымі вязнямі. Як вы гэта сабе бачыце? А ў чым пытанне адправіць дыпламатаў у Беларусь, напрыклад? Вось, напрыклад, з Чэхіі сюды там
Нейкі военный советник, отправлены не сюды, прабачце, ў Беларусь, і все нармалёва, аташе, так, ён ёсць. У прыкладзе са Швейцарыяй памятаем сітуацыю з Наталяй Херше, калі прыслалі амбасадарку, спадарня Наталья Херше змагла вызваліцца, але калі мы дапусцім, што ў закладніках рэжыма Лукашэнкі ёсць таксама замежныя грамадзяне, так, гэта можа быць дзейсным такім рычагом уздзеяння на рэжым, як у выпадку са спадарняй Наталья Херше. Аднак ці гэта падзейнічае у выпадку, калі рэжым не захоча адпускаць беларускіх палітвязняў, грамадзянаў Беларусі? Я яшчэ раз скажу пра тое, што ўсё будзе залежаць ад таго, наконт чаго змогуць дамовіцца бакі. Каб дамаўляцца, трэба сустракацца. Чым пытанне сустрэцца? Вось я не разумею. Гэта чаму такое цяжкае і складанае пытанне, каб палітыкі, нават неафіцыйнай, нейкай нефармальнай абстаноўцы маглі сустрэцца? Спадар Олег, маглі б прыехаць заходнія дыпламаты ў Менск дзеля таго, каб вызваліць палітычных зняволеных? Як лічыце? Лічу не. Чаму? А спытайце, чаму з боку Украіны ніхто не можа паехаць у Маскву дзеля таго, каб сесці і паразмаўляць? Ну, вы прапануеце тое самае. У нас, конечно, не двубой, но ўжо пачынаецца спрэчка, і вся насамрэч... Так гэта добра. Мажліва, добра, толькі мэты праграмы крышку іншыя. У гэтай спрэчкі можам знайсці, можа быць, сапраўды нейкія дзейныя механізмы. Спадар Александра, вось калі казаць пра дэмакратычныя сілы Беларусі, вы неаднаразова падкрэслівалі, што яны недастаткова робяць. У чым асноўная прычына таго, што яны гэтак і не дамагліся нейкага дзейнага механізму вызвалення палітычных зняволеных? Бо ў дэмакратычных сілаў, у лідараў дэмакратычных сілаў няма ніякага ўплыву, няма ніякага рычагу. Што яны могуць прапанаваць узамен таго, што там яны будуць прасіць за палітзняволеных? Што? У іх нічога няма. Яны ні на што не могуць паўплываць. Вы паглядзіце, колькі прайшло з моманту 20-го года 4,5 гады, але становішча беларусаў унутры Беларусі і звонку яны становяцца толькі горш. І чаго дабіўся той же самы офіс. Але прынамсі, напрыклад, тыя ж дэмакратычныя сілы маглі б папрасіць ўсё ж такі заходніх партнёраў паехаць на размову, як вы кажаце, са спадаром Лукашенка, альбо з Рыжанковым. Спадар Олег, вы... Я зараз тут пагаджуся цалкам з маім суразмоўцам, таму што дзейсна у дэмакратычных сіл ні халеры не робіцца у бок таго, каб вызваліць людзей. Тут 100% і ўплыву ў іх ніякага няма, і моцы ў іх ніякіх няма. Некаторыя рухі дэмакратычных сіл займаюцца гэтай праблемай, нешта робяць, але гэта недастаткова. А наконт таго, што прапанаваць, то для таго, каб прапанаваць, трэба мець моц. Прабачце, але на сягонняшні дзень наши умоўна, скажем так, дэмакратычныя сілы, таму што я не разглядаю ўсе цалкам дэмакратычныя сілы, а толькі некаторыя бакі, яны нават не могуць наладзіць існаванне тых палітвязняў тут, калі сюды прыязджаюць палітвязні. Яно недастатковае, яно ёсць, гэтым займаюцца, но яно недастатковае. Магчыма, ёсць чалавек, які можа ў нейкім сэнсе паўплываць на рашэнне Александра Лукашэнкі выпусціць нейкую частку палітзняволеных. Прынамсі, на Новы год Зянон Пазняк, палітык, патрыарх нашай беларускай палітыкі, звярнуўся да Лукашэнка з такой просьбай. Спадар Александра, якія вы бачыце яшчэ механізмы? Хто б мог бы паўплываць на рашэнне вызваліць? Ну, всім жа вядома, як праводзяцца, напрыклад, перамовы Украіны з Расіяй. То там існуюць нейкая колькасць медыятараў, якія займаюцца гэтымі пытаннямі. Вось, яны размаўляюць з аднаго боку з Расіі, з іншага боку з Украіны. Такая нейтральны бок, скажем. Так, нейтральны бок. Вось, і таксама мы маглі б знайсці гэтых медыятараў, вось, якія маглі б пачаць гэтыя размовы і перамовы наконт палітзняволеных. Дарэчы, вы казалі ў інтэрв'ю парталу «Зеркало», што гэта магла быць былая канцлерка нямецчыны Ангела Меркель. Спадар Олег, ці у вас ёсць хтосьці, хто б мог выканаць такую ролю медыятара альбо нейкая краіна? На сягонняшні дзень, ну, па-першае, трэба разумець, і дзякуй Богу, што заходнія партнеры разумеюць, што з Лукашэнкам сядаць за стол перамовы, дамаўляцца, гэта на сённяшні дзень нерэальна, але калі разглядаць такое пытанне, знайсці некага медыятара, мажліва, гэта можа быць толькі Кітай альбо Амерыка.
Вось і все, толькі две краіны. З аднаго боку вельмі шкада, што ні тая ніколі не пакажа зацікаўленасць. Правда, амерыканскі бок крыху выражае зацікаўленасць сітуацыі ў Беларусі, кітайскі бок не. Третьим медиатором может быть и Российская Федерация. Ну, зразумела, что там бессенсовно что-нибудь сказать, потому что Российская Федерация на сегодняшний день занимается только одним, и головная мета – это знищить нашу державу. Спадар Александр, многие ускладаюць надзеі на Дональда Трампа, які абяцае скончыць вайну паміж Расіяй і Украінай, ці ён можа паспрыяць вызваленню беларускіх палізнявольных? Канешне, можа, калі гэта яму будзе цікава. І вядома тое, што з Амерыкі там амаль кожны месяц у Беларусь прылетае прадстаўнік і размаўляе. Так, да рэчы, такую інфармацыю мы ўжо падавалі. Так, гэта насамрэч так і ёсць, таму кантакты ёсць. І калі Трамп будзе зацікаўлены, мне падаецца, што одно толькі тэлефанаванне можа вызваліць там нейкую колькасць палізняволеных. Спадар Олег, яшчэ одно пытанне напрыканцы нашай размовы. Калі ўсё ж такі Кітай будзе незадаволены палітыкай рэжыму Лукашэнкі адносна межаў і транзіту праз Беларусь у еўрапейскі звяз, ці можа ён нейкім чынам паўплываць на гэтую сітуацыю? Гэта і ёсць галоўнае пытанне. І нашы мэты тут усіх і дэмакратычных сіл, і недэмакратычных сіл, у любых сіл, то бок і заходніх партнёраў, і нашых, гэта зрабіць і так, каб Кітай зразумеў, што Лукашенко ненадзейны партнер і залежыць усё не ад яго. Таму што фактычна на сённяшні дзень ён крышачку за гэта цепляецца і мае такі вялізны ўплыў. А наконт таго, што вызваліць ён 500 чалавек адразу, на наступны дзень ён пасадзіць 1500. Сэнс гэтага всего ніякага. І калі мы кажам, што мы не хвалюемся за палітвязняў, ну, добре, зразумела, вызвалім 500 палітвязняў, 1500 пасадзілі. За якіх палітвязняў мы не будзем хвалявацца? За тых, што вызвалілі, альбо за тых, што пасадзілі? Таму тут пытанне адначасова стаіць аб спыненні самых рэпрэсій. Уся справа ў тым, што першае пытанне гэта стаіць спыніць рэпрэсіі. Спыніць рэпрэсіі гэта значыцца спыніць Лукашэнку, спыніць гэты вар'яцкі рэжым. Гэта самая сутнасць пытання. Гэта можна зрабіць толькі праз ціск, таму што Лукашэнка сам насамрэч вельмі слабы чалавек, ён разумее толькі моц. Пра гэта неаднаразова казалі нашы эксперты ў тым ліку. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Спадарства нагадаю, што Александр Лойка, сузаснавальнік асацыяцыі родных і былых палітвязняў Free Belarus Prisoners, быў у нашай студыі, таксама Олег Кулеша, прадстаўнік беларускай асацыяцыі палітвязняў да волі. Беларусь краіна, што найболей пацярпела ад аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. З прыходам да ўлады Лукашенка апантана вядзе сваю барацьбу вакол забруджаных тэрыторыяў, дэманструе клопат, сацыяльнае падтрыманне і абарону насельніцтва. На ўсё гэта ідуць бюджэтныя сродкі. Вось толькі дзякуючы ініцыятыве Белпол нам стала вядома, што на месцах чыноўнікі не надта спраўляліся з даручэннямі і планамі ў пераадоленні наступстваў. Працягне Марыля Дакуцька. На главном корпусе, третий, четвертым. А там люди есть? Да. Выбух на Чарнобыльскай атамнай станцыі вясною 1986 года стаў найбуйнейшаю тэхнагенную катастрофою ў гісторыі чалавецтва. У выніку аварыі ў зоне забруджвання цэзіем-137 апынулася амаль чвэрць тэрыторыі нашай краіны. Прымусовае адсяленне зазналі больш за 137 тысяч асобаў. Яшчэ 200 тысячаў пакінулі пацярпелыя раёны самастойна. Каля 500 населеных пунктаў зніклі з мапы Беларусі. Наступствы для здароўя людзей, гаспадаркі і сацыяльнай галіны адчуваюцца і дагэтуль праз 39 гадоў. Не можем мы потерять этот край. Для мінімалізацыі наступству катастрофы ў 90-м была створаная праграма для галіны гаспадаркі, аздараўлення насельніцтва, кантролю ўзроўню радыяцыі ды іншага. Да 2020 года на рэалізацыю адпаведных захадаў вылучылі больш за 19 мільярдаў долараў. Сёлета мае завершыцца яе 6-й этап, агульны аб'ём фінансавання якога складае амаль 3 мільярды рублёў. Праграма дзяржаўная, як зрэшты і грошы, таму і кантралююць реализацию жестко. Я хотел бы сегодня очень кратко получить информацию, прежде чем туда поехать, как реализовываются те планы, которые нами намечены, и те поручения, которые мною даны во время последних встреч с людьми
и поездок по чернобыльским регионам. А выконваецца не ўсё, ці прынамсі не ў поўным аб'ёме. Ініцыятыва Белпол перадала нам дакументы, вынікі правяранняў камітэту дзяржкантролю і гомельскага аблвыканкаму, з якіх відаць, што на месцах недапрацоўваюць. Гэтак, у лісце КДК Савету міністраў зазначана, што ў 2023 годзе былі выяўленыя хібы ва ўнясенні угнаенняў. А паводле ўжо дакументаў з гомельскага аблвыканкаму праблема засталася і летась. Асноўны сэнс выкарыстання дадатковай колькасці угнаенняў – гэта змяншэнне сорбцыі радыенуклідаў раслінамі, змяншэнне вынасу радыяцыі з глебы ў прадукты харчавання. Напрыклад, тыя ж фосфарна-калійныя угнаенні могуць да 5 разоў зніжаць пераход цэзія-137 у траву, ну і далей у малако. Падавалася б, калі глядзець на леташнія паказнікі выканання плану, недапрацоўкі мізэрныя. Напрыклад, як вынікае з табліцы ўнясення фосфарных і калійных угнаенняў, да паказнікаў не дацягнулі 7-8%. Але і гэта можа мець істотны ўплыў на стан забруджаных тэрыторыяў. Бессістэмнае хаатычнае выкарыстанне угнаенняў, ось як адзін год больш, іншы год менш, яно змяняе петралагічныя характарыстыкі глебу і павялічвае мабільнасць радыенуклідаў, што разам з увядзеннем у сельгасвыкарыстання моцна забруджаных тэрыторый, вось як мы зараз все чулі, можа прывесці да радыелагічнай катастрофы. Зазіраем у дакумент, адрасаваны начальніку ўпраўлення сельскай гаспадаркі. Там таксама недапрацоўкі, толькі ў асваенні сродкаў. Гэтак, амаль з 12 тысяч рублёў, вылучаных на стварэнне палепшаных лугавых зямель, асвоіць змаглі толькі 1700. Лепшай сітуацыя выглядае з доглядам надзелаў. Для гэтай часткі не выкарысталі толькі каля 3000 з амаль 60. Практычна не спажытыя сродкі на забеспячэнне працаўнікоў другім камплектам абароны, на што вылучылі найбольш – амаль 300 тысяч рублёў. Некаторыя раёны наогул і не прыступалі да асваення. План кантролю забруджвання прадукцыі выканалі больш як напалову. Чаму не адбываецца так, што грошы засвойваюць? Ёсць две прычыны, хутчэй за ўсё. Першая прычына гэта нейкія бюракратычныя рэчы. Ну, напрыклад, трэба закупіць нейкую прадукцыю, ці то позна гэта зрабілі, ці то не правялі тэндэр, калі патрэбна, гараць срокі, тэрміны гэтыя гараць. Другою прычыною таго, што сродкі не асвоілі, можа быць дрэннае планаванне, калі першапачаткова заклалі больш, чым неабходна насамрэч, і своечасова не паведамілі пра патрэбу перагледзець кірункі праграмы ды іх фінансавання. Те отчеты, которые мы видим на сегодня, говорят о большой дисфункции, в частности, в Гомельской области. В первую очередь это чиновничий аппарат, но здесь вопрос того, это качество их работы или это уже компетенции, то есть что они не особо понимают и оперативно реагируют на существующие проблемы. Раз грошы вылучаны, іх трэба выдаткаваць. Прычым даручана гэта зрабіць у самы кароткі тэрмін – 10 дзён. 10 дней дается именно на написание отчета, почему не освоили, и если вдруг что, то перераспределить на какую-то сферу, еще успеть закрыть какие-то моменты. Возможно, там выделить деньги на премии, либо в сектор социальный. Гэтак пазалетаць больш за 50 мільёнаў рублёў, прадугледжаныя на сацыяльную і радыяцыйную абарону, санітарнае лячэнне, так і не аптымізавалі. Паводле былых чыноўнікаў, звычайна няздольных выкарыстаць дзяржаўныя сродкі ў час, проста здымаюць з пасады. У даступных нам дакументах бачым толькі загад КДК – прыняць захады. Марыля Дакуцька, Белсад. І тэма, якая бадай хвалюе шмат каго з нас, лукашэнкаўскія ўлады прызналі сайт Petitions BY экстрэмісцкімі матэрыяламі. Здарылася гэта яшчэ ў канцы мінулага года. Напярэдадні сілавікі апублікавалі пагрозы арганізатарам праекту і яго карыстальнікам. Аднак сайт не спыніць працу, запэўніваюць яго стваральнікі, і абяцаюць і далей дапамагаць беларусам звяртацца ў дзяржаўныя органы і дамагацца выканання сваіх правоў. Суд цэнтральнага раёну Менску ўнёс сайты для збору подпісаў пад калектыўнымі зваротамі Petitions BY у спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Пастанова прынятая яшчэ летась 30 снежня, аднак увойдзе ў сілу яна ў сярэдзіне студзеня. Паводле сілавікоў, гэта магчымасць для карыстальнікаў паспець выдаліць адтуль свае звесткі, паразмаўлялі з кіраўніком праекту. Гэта, перш за ўсё, такі інфармацыйны тэрор з боку губазіка гестапіка, каб запалохаць людзей. Ось, ніколі тыя звароты, якія падаваліся праз Petitions BY, не брандаваліся як Petitions BY, то бок там ніякай звязкі няма.
Бо гэта звычайныя электронныя звароты, з якімі працуюць чыноўнікі, нешта робяць, і вось калі яны нешта зарабілі, яны даюць адказ, а мы гэты адказ публікуем. Сайт працягне сваю працу, але трохі ў іншым фармаце. Вось мы не будзем збіраць персанальныя даныя людзей. Вось які гэта фармат будзе, хутчэй за ўсё мы зробім абвестку цягам некалькі працоўных дзён, вось, але праца працягнецца. Вось проекта Petitions by, а таксама будуць новыя прадукты, якія мы плануем запусціць вось дзесьці праз месяц-два месяцы. Все гэтыя праекты будуць датычыцца таго, каб дапамагаць людзям пісаць петыцыі, пісаць скаргі, камунікаваць з органамі мясцовай улады, ну і паляпшаць неяк сваё жыццё праз вось гэтую камунікацыю. Petitions by запрацаваў у 2015 годзе. Рэсурс дазваляе пачаць збор подпісаў для калектыўнага звароту ў дзяржаўныя органы. Паводле стваральнікаў сайту, найбольш часта петыцыя датычыла праблемаў ЖКГ, рамонту дарог і урбаністыкі. Чыноўнікі былі абавязаны адказваць на звароты і часцяком рэагаваць на праблемы грамадзянаў. На ацэнку стваральніка прыкладна ў 9 выпадках з 10. Адметна, што ў адказ улады запусцілі ўласныя падобныя рэсурсы «Абращение Бел» і «115 Бел». Кожны з нас знайшоў сваю нішу. 115 Бел, ён працаваў па такіх маленькіх праблемах, мы працавалі па больш значных праблемах, па больш сістэмных праблемах людзей, і таксама у тых выпадках, калі чыноўнікі хлусілі пра 115 Бел. Такое таксама бывало. Адна з апошніх такіх вельмі цікавых кампаній, якія былі, гэта кампанія за вакцынацыю для беларускіх дзяўчынак супраць ВПЧ. Ось, гэта з'яўляецца насамрэч вялікай праблемай, ад якой гінуць беларускія дзяўчынкі і праз якую, праз рак, ось, які выклікае ВПЧ, можа дзяўчынка стаць нават бесплоднай. Ось, мне падаецца, гэта з такіх адна з самых эфектыўных петыцыйных кампаній 2024 года. Міністэрства аховы здароўя пагадзілася, дадала гэтую вакцынацыю ў календар, і мы спадзяемся, што зараз беларускія дзяўчынкі змогуць атрымаць гэтую вакцынацыю бескаштоўна. Яшчэ ў 2021 годзе пастановаю Мінінфарму сайт Petitions by быў заблакаваны ў Беларусі. Тады сервіс абвінавацілі ў дэстабілізацыі сітуацыі ў краіне. За прыклады, чыноўнікі правялі петыцыі, што патрабавалі прызнаць выбары 2020 года неправадзейнымі і распачаць расследаванне ў дачыненні старшыні Цэнтр выбаркаму. Праект працягнуў працу праз сайты люстэркі. Змянілася стаўленне вось гэтых усіх трох буквенных кантор, перш за ўсё МУСа, ось, яны адчулі сваю такую беспакаранасць, і калі ім дасылаеш нейкую петыцыю, нейкі зварот, хутчэй за ўсё можна атрымаць нейкі хамскі адказ. Напрыклад, Міністэрства аховы здароўя ці, я ведаю, Міністэрства адукацыі, яны даволі так пільна, дэталёва разглядаюць петыцыі, і калі яны нешта могуць зарабіць, яны звычайна робяць. За амаль 10 гадоў працы праз сайт было складзена больш за 6 тысяч зваротаў і сабрана 1,5 мільёна подпісаў. Антон Бяздольны, Белсат. І да важнага палітычнага візіту на гэтым тыдні Святлана Ціханаўская наведала Польшу 3 дні ў Варшаве, ды як вынік больш за дзясятак сустрэчаў з прадстаўнікамі польскага палітычнага кіраўніцтва, бізнесу, грамадскіх арганізацыяў. Владзіслаў Корсак распавядзе падрабязней. Абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская з першым у гэтым годзе візітам у Польшу. Сустрэчы на вышэйшым узроўні прэм'ер-міністр Дональд Туск, прэзідэнт Анджэй Дуда, спікерка Сенату Малгажата Кідава-Блонська ды іншыя польскія палітыкі. Абмяркоўваюць у тым ліку падтрымку дэмакратычнай Беларусі ў кантэксце польскага старшынства ў Еўразвязе, вызвалення палітвязняў, спрыяння беларускім палітычным уцекачам і, канешне ж, так званыя прэзідэнцкія выбары ў Беларусі. Распачаўся візіт перамовамі з прэм'ер-міністрам Польшчы Дональдам Тускам. Польскі палітык заяўляе, што плануе зрабіць беларускае пытанне адным з прыярытэтных падчас старшынявання Польшчы ў Еўразвязе. Абмеркавалі і праблематыку, што хвалюе многіх беларусаў тут і цяпер. Святлана Ціханаўская падняла пытанне перад прэм'ер-міністрам Тускам пра гэтыя абмежаванні, якія зараз Польшча ўводзіць не толькі супраць беларусаў, а ўвогуле міграцыйную палітыку. І Туск прасіў перадаць беларусам, што абмежаванні не закрануць беларусаў.
то як прымалі, так і будуць прымаць. Як выдавалі гуманітарныя візы, будуць выдаваць. Як дапамагалі студэнтам, моладзі, грамадзянскай супольнасці, будуць дапамагаць. Тэму праблемаў легалізацыі нашых суайчыннікаў, даступнасці візаў і непазбежныя санкцыйныя пытанні працягнулі абмяркоўваць з міністрам замежных справаў Польшчы Радославам Сікорскім. У лютым разам з міністрам Сікорскім мы правядзем форум «Касцюшкі», які аб'ядноўвае ключавых еўрапейскіх лідараў і экспертаў. Чарговая мясцовая высокая службоўца маршалак сенату Малгажата Кідава-Блонска пагадзілася, што польскі бок не прызнае юрыдычнай сілы любых угодаў паміж Лукашэнкам і Пуціным, роўна як і будучыя вынікі галасавання 26 студзеня. З польскага сенату пойдзе bardzo mocny sygnał. У польскага сенату будзе вельмі моцны сігнал і голас, што мы гэтых выбараў не прызнаем. Немагчыма гаварыць пра свабодныя выбары, калі больш як 1300 асобаў сядзяць у турмах паводле палітычных матываў. Мы гэтых выбараў не прызнаем. Спадзяюся, такі ж сігнал пойдзе з сейму ды іншых еўрапейскіх парламентаў. З міністрам развіцця тэхналогіяў Польшчы Кшыштафам Пашыкам Святлана Ціханаўская абмеркавала дапамогу беларускаму бізнесу за мяжою. Размаўлялі пра супольныя мерапрыемствы, магчымасць супольнага таксама бізнес-форуму, каб беларускі бізнес і польскі бізнес і маглі больш адкрыта і часцей камунікаваць, маглі мець такія вось пляцоўкі для супрацы. З міністаркай нацыянальнай адукацыі Барбарай Навацкай дамовіліся аб прызнанні ў Польшчы беларускіх атэстатаў сярэдняй адукацыі, абмеркавалі пашырэнне магчымасцяў навучання на беларускай мове для беларускіх дзетак у Польшчы. Я хочу падзякаваць усім польскім палітычным лідарам, у сейму, сенаце і, канечне, польскаму народу за вашу салідарнасць і прыхільнасць. Я радая, што тэма Беларусі аб'ядноўвае і партыі, і ўсе групы ў Польшчы. На традыцыйным калядным прыёме для беларускай супольнасці ў Польшчы Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэзідэнтам Анджэем Дудам. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Як ужо ўзгадалі ў папярэднім сюжэце, Польша ўзначаліла Раду Еўрапейскага звязу, а акцэнт падчас свайго 6-месячнага старшынявання польскі бок плануе рабіць на еўрапейскай бяспецы, энергетычнай незалежнасці і канкурэнтна-здольнасці. Рэжыму Лукашэнкі ды Пуціна абвешчаная пагрозаю усяму гэтаму. У той жа час беларускую праблематыку абяцаюць зрабіць адной з прыярытэтных. Тэму зноў жа працягне Владзіслаў Корсак. Польшча афіцыйна старшынюе ў Радзе Еўрапейскага звязу. Кожна краіна мае 6 месяцаў для таго, каб каардынаваць працы Рады Еўрапейскага Саюза. Ну і цяпер прыйшла чарга на Польшчу. Гэта перадусім тэхнічная справа. Арганізацыя, каардынацыя працэсаў, арганізацыя сустрэчаў на розных узроўнях палітычных. Сустрэчаў найперш звязаных з замежнаю палітыкаю, бяспекай і ўнутрыеўрапейскаю супрацаю. Перад Польшчай у еўразвязе старшынявала Вугоршчына. Перыяд адзначыўся ў тым ліку абвінавачванні мясцовага МЗС у бок Брусэлю пра зацягванне вайны ва ўкраіне. Хаосу дадалі і візіты прэм'ера Віктара Орбана ў Маскву ды Пекін з так званаю міратворчаю місіяй. Гэтыя візіты не былі ўзгодненыя з іншымі сябрамі еўразвязу і адназначна імі асуджаліся. Кропкай у старшынёўстве Будапешту сталася інфармацыя пра заблакаванне для краіны больш як мільярда еўраў з еўрапейскага бюджэту праз недастаткова актыўнае, на меркаванне Брусэлю, змагання з карупцыяй. Польшча трэба будзе ў гэты час пераканаць сваіх еўрапейскіх партнёраў. У тым ліку трэба будзе неяк працаваць таксама са Славакіяй, з Вугоршчынай, што Расія гэта рэальная пагроза. Трэба працаваць і рыхтавацца да сутыкненняў, патэнцыяльных сутыкненняў на розных узроўнях, не толькі ўключна мілітарным з Расіяй, бо ведаем, што Расія вядзе вельмі шмат
так дзеянняў, якія называюць гібриднымі. Асноўнымі прыярытэтамі падчас старшынёўства ў ЕЗ Польшча называе бяспеку, энергетычную незалежнасць і канкурэнтназдольнасць, як свае, так і ўсяго еўразвязу. У праграме польскіх уладаў таксама лабіяванне вайсковай дапамогі Кіеву, рыхтаванне да далучэння Украіны да аб'яднанай Еўропы і да будучых мірных перамоваў з РФ. Конечно, Польша будет делать во время председательства все, что может, чтобы, так сказать, усиливать поддержку для Украины и не забывать про Беларусь. Но рычагов председательства, на самом деле, чтобы как-то кардинально повлиять на позицию ЕС, председательство не дает. Старшынёўства Польши прыпадае на перыяд палітычнай няпэўнасці ў краінах захаду, унутрыпалітычныя крызісы ў Нямецчыне і Францыі, цьмяная пазіцыя кіраўніцтва Вугоршчыны і Славатчыны. Акрамя таго, свет чакае інаўгурацыі Дональда Трампа, які абяцаў скончыць вайну Расіі і Украіны на наступны дзень. Думаю, што Польшча разглядае гэта як элемент узмацнення ўласнага ўплыву і выхаду з фармату цэнтральнай Еўропы на фармат ЕЗ у цэлым. І ў пэўнай меры яна будзе гэта рабіць на кантрасце з тым, як гэта рабіў Орбан. Мне здаецца, трэба пераконваць партнёраў у Еўропе і рыхтаваць супольны план на выпадак, калі сітуацыя з прэзідэнтурай Дональда Трампа не будзе складывацца для Еўропы надта пазітыўна. Калі, напрыклад, США вырашаць, што ім трэба зыхадзіць з Еўропы, таму што ў іх там больш важныя інтарэсы ў Заходняй Азіі, што канфрантацыя з Кітаем гэта для іх галоўнае. Беларусь жа ў польскай праграме старшынёўства згадваецца як пагроза. У кантэксце як мігранцкага крызісу на межах еўразвязу, гэтак і ў якасці расійскага сатэліта. Разам з тым, цяперашнія польскія ўлады заяўляюць пра падтрыманне беларускіх дэмакратычных сілаў. Беларусь будзе прыярытэтным напрамкам у перыяд старшынства Варшавы ў еўразвязе, заяўляе прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск падчас сустрэчы з абранай прэзідэнткай Святланай Ціханаўскай. Палякі разумеюць, што пасля Украіны, пасля Беларусі, наступнай будзе Польшча, будуць краіны Балты. Таму у іх гэта літаральна кроўныя інтарэсы. Зрабіць так, каб і Украіна, і Беларусь засталіся свабоднымі і, галоўнае, дэмакратычнымі краінамі. Таму Польшча будзе аказваць беларусам, дэмакратычным сілам Беларусі самую, скажем так, усю магчымую, можа вышэй за гэта падтрымку. Праз паўгода старшынёўства Польши ў ЕЗ пяройме Данія. Краіна, вядомая сваёй адназначнай пазіцыяй у неабходнасці падтрымліваць Украіну і дэмакратычныя каштоўнасці. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Панамскі канал, Канада і Грэнландыя. Усе гэтыя тэрыторыі мусяць увайсці ў склад Злучаных Штатаў Амерыкі. Такія заявы зрабіў абраны прэзідэнт США Дональд Трамп, які праз тыдзень узыдзе на пасаду прэзідэнта США. Пры гэтым ён не выключае, што можа скарыстаць вайсковую сілу, каб рэалізаваць свае задумы. Як змянілася рыторыка палітыка, які перамог праз абяцанні не распачынаць канфліктаў, і ці трэба ўспрымаць ягоныя заявы ўсур'ёз, разбіраліся ў нашым матэрыяле. Дональд Трамп на першым пасля абрання брыфінгу сфармуляваў тэрытарыяльныя, калі не прэтэнзіі, то пажаданні. Сярод ягоных ідэяў далучэння Канады да ЗША ў выглядзе асобнага штату, вяртанне кантролю над Панамскім каналам і купля вострава Грэнландыя, або захоп. Сілавога варыянту ўладкавання апошняга пытання Трамп не выключыў. Гэтая тэрыторыя патрэбная нам для эканамічнай бяспекі. Панамскі канал быў пабудаваны для нашых вайскоўцаў. Я не збіраюся браць на сябе абавязанні з гэтай нагоды цяпер, магчыма. Магчыма, вам давядзецца нешта зрабіць. У той жа дзень, калі Трамп выступаў з заявамі, ягоны сын Дональд Трамп малодшы разам з дарадцамі бацькі прыляцеў у Грэнландыю з 4-гадзінным візітам. Мы тут проста як турысты аглядаем гэтае месца, яно выглядае неімаверна. Мы ўжо даўно гаварылі пра паездку. Абраны прэзідэнт перадае прывітанне. Мы размаўлялі з ім учора, ён перадае прывітанне ўсім у Грэнландыі. Заявы Трампа выклікалі гучную рэакцыю ад асцярожных асуджэнняў еўрапейскіх лідараў і радасці ў расійскай зэт-супольнасці да адкрытай незадаволенасці ўладаў згаданых амерыканскім палітыкам краінаў і тэрыторыяў.
Мы не хочам быць датчанамі, мы не хочам быць амерыканцамі, мы хочам быць грэнландцамі. І, вядома, менавіта народ Грэнландыі вызначае ўласную будучыню. Пра Грэнландыю, якая з'яўляецца аўтаномнай тэрыторыяй Даніі, Трамп казаў нешта гэткае яшчэ ў канцы свайго першага тэрміну. Тады газета Wall Street Journal пісала, што прэзідэнт апантаны ідэяй далучыць востраў. Тэму тэрытарыяльнага пашырэння Злучаных Штатаў Трамп вярнуў у медыйнае поле мінулай восенню пасля другога абрання. Пачалося ўсё на сустрэчы з прэм'ер-міністрам Канады Жустэнам Трудо. На фоне абмеркавання спрэчных момантаў гандлёвых мытаў паміж краінамі і пытанняў шчыльнасці супольнай мяжы прэзідэнт-элект апублікаваў мапы з Канады ў складзе ЗША. Канадскі прэм'ер, які напярэдадні абвесціў сваю хуткую адстаўку, аспрэчыў прэтэнзіі. Да дыскусіі далучыўся дарадца Трампа мільярдэр Ілон Маск. Дзяўчынка, ты больш не губернатар Канады, таму не важна, што ты там кажаш. У снежні Трамп вярнуўся да пытання Грэнландыі, а таксама звярнуў увагу на Панамскі канал, які ЗША пабудавалі і перадалі Панаме ў 1977 годзе. Цяпер там, са словаў абранага амерыканскага прэзідэнта, пануе Кітай, а Панама бярэ з амерыканскіх караблёў несправядліва высокую плату. Эти заявления тоже не могли родиться просто так. Они являются отражением, в общем-то, отхода от каких-то жестких норм глобального мирового порядка, глобализации, которые мы все наблюдали в течение последних 20-30 лет, а сейчас маятник качнулся в совсем другую сторону, когда наблюдается фрагментация в мире, и люди и политики делают заявления, исходя из собственных национальных интересов, и уже не руководствуясь какими-то, может быть, общеглобальными принципами. Конечно, как сигнал, это довольно опасный тренд для других стран, потому что, опять же, это развязывает руки другим лидерам, которые могут сказать: окей, если Америка делает подобные заявления, и избранный президент позволяет себе такие высказывания, почему бы нам тоже не сказать и не сделать подобного. Разница, опасность в том, что Трамп может сказать, но не сделать, а другие могут и сказать, и сделать. Пры гэтым сваю перадвыбарчую кампанію Трамп пабудаваў на абяцаннях сканцэнтравацца на ўнутраных праблемах ЗША і не марнаваць рэсурсы на замежныя праблемы. Антон Бяздольны, Белсат. Сістэма прагне помсты нават амаль праз 4,5 года. Нават проста за зварот да былых калегаў, каб тыя не выглядалі ў вачах беларусаў карнікамі. Ужо заўтра ў Мінску распачнецца гэтак званы суд над 5 жодзінскімі экс-афіцэрамі міліцыі, якія выступілі супраць гвалту ў жніўні 2020-го. Мужчынам інкрымінуюць нанясенне шкоды нацыянальнай бяспецы і распальвання варожасці, а тэрміны зняволення могуць быць ад 5 да 12 гадоў. Выглядае, што і гэтым разам сістэма не пашкадуе тых, хто калісьці быў яе часткаю, бо помста цяпер адзін з пастулатаў дзяржаўнай палітыкі. Дзякуй за ўвагу, з вамі быў Віталь Бабін, да сустрэчы ў наступных эфірах.